Тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта менавіта акупацыйная палітыка. Так да свайго народа не адносяцца. Так адносяцца толькі акупацыйныя войскі і акупацыйная паліцыя. Вельмі шмат злачынцаў і злачынстваў зафіксавана. Забіта 6 чалавек. Тысячы людзей пакалечаныя. Тысячы людзей за кратамі. Гэта ўсё беларускі народ не забудзе. Гэты рэжым не вечны. Лукашенко не будзе доўга. І тады, калі прыйдуць тыя людзі, якія зараз з кветкамі ходзяць па вуліцах на плошчы, і іх за гэта б'юць, калі гэтыя людзі стануць суб'ектам улады, калі не прыйдуць да ўлады, яны гэта не забудуць. І таму можаце не сумнявацца, што гэтыя людзі, якія рабілі злачынствы, будучы у міліцыі, яны будуць пакараны па закону. Ад гэтага не схаваюцца. І ў сувязі з гэтым мой такі зварот. Многія з вас служаць у міліцыі і з'яўляюцца беларусамі. Яны карэнныя людзі гэтага краю. Не рабіце злачынства. Ёсць магчымасць не выконваць подлыя загады. Ёсць такая магчымасць. Калі вы ідзеце па вуліцы, бачыце бела-чырвона-белы сцяг, чаго вы кідаеце на яго? Што вас карціць? Кінуцца на гэты сцяг і збіваць людзей. Прайдзіце міма. Калі вы бачыце, што дзіця малюе класы і піша «Жыве Беларусь», а дзіцятку 9 гадоў, што вы кідаецеся на гэта дзіця? Што вы хочаце арыштаваць? Прайдзіце міма. З гэтага дзіцяці вырасце чалавек. Калі вы бачыце, што моладзь спявае песні, што вы кідаецеся на гэтую моладзь, што вы іх б'еце дубінкамі, што вы іх цягнеце ў аўтазакі, прайдзіце міма, не звяртайце на гэта ўвагі, это іх права спяваць беларускія песні. Вы маеце такую магчымасць. Вы маеце магчымасць не выконваць злачынныя загады. Што вам перашкаджае любіць свой народ, а не біць яго дубінкамі там, дзе вас ніхто не бачыць? Перад кім вы хочаце выслужыцца? Гэтая ваша выслуга закончыцца за кратамі. Памятайце гэта. Таму я б вас вельмі прасіў, супрацоўнікі міліцыі, падумайце, у якой краіне вы жывіце, да якога народу вы належыце, і падумайце пра сваю будучыню.